Што хаваецца за смелымі пытаннямі студэнтаў Лукашэнку? Нават праз некалькі дзён пасля размовы Лукашэнкі са студэнтамі ў лінгвістычным універсітэце прапаганда спрабуе даказаць існаванне свабоды слова і адсутнасці забароненых тэм. Але, як высветлілася, усё не так адназначна. Студэнтаў для ўдзелу ў адкрытым мікрафоне адбіралі загадзя, а ў дзень сустрэчы яны мусілі быць ва ўніверы ўжо о 7 раніцы, каб прайсці падрабязны інструктаж па паводзінах і размеркаваць пытанні да Лукашэнкі. Знакамітае смелае пытанне пра адключэнне інтэрнэту ў 2020-м дасталася студэнтцы факультэта журналістыкі БДУ Ганні Бурду. Але дзяўчына далёка не выпадкова абраная студэнтка. Насамрэч яна працуе карэспандэнткай БТ на моладзевым шоу «Пін-код». І зусім нядаўна дзяўчына хвалілася ў соцсетках, што брала інтэрв'ю ў топавых прапагандыстаў. Яшчэ летась Ганна вучылася ў школе, а цяпер ва ўласным тэлеграм-канале піша, што